Добрый вечер, шановное господарство. Мы рады зноў сустрэцца з вами у тэлекавярні «Вечерний Витебск». Всем добрый вечер, вітаю тебя, Сержук, и ты зноў побач со мной. Я зноў побач с тобой. Что гэта значыць? Гэта значыць, што у нас сёння ў гасцях фальклорны гурт «Варган» са славутага горада Полацка. Але ж яшчэ у нас ёсць госці. Гэта Вольга Емельянчык, непасрэдна кіраўнік гэтага фальклорнага гурта «Варган», Ганна Лутова, солістка гурта «Варган», і Сяржук Догушу, вось адзін такі сядзіць хлопчык, прыгожы соліст Белдзяржфілармоніі, соліст гурта «Вуры» і кіраўнік спеўнага сходу. Карацей, ну, шмат чым займаецца. Вось, добры вечар вам усім. Добрый. Дзякуй, што знайшлі час до нас прыехаць. Сяржук уже тут камячыць у руках нейкую плытку. Так, а непасрэдна з гэтай нагоды мы сёння і сабраліся, таму што прэзентуеце вы ў Віцебску такі праект, як «Вясельныя песні і найгрышы вёскі Лявонполь і яе наваколлю». Так? Ну, я думаю, падрабязней мы потым спынімся, але ж калі ўжо завітаў гурт «Варган» да нас, то, калі ласка, Вольга, распавядзіце пра ваш гурт, чым вы зараз жывяце, чым займаецеся, што спяваеце. Гурт «Варган» быў створаны на базе Полацкага дзяржаўнага універсітэта, і першапачаткова у склад гурта ўваходзілі студэнты, гісторыкі, якім я непасрэдна выкладаю. Гэта людзі, якія былі зацікаўлены ў захаванні, вывучэнні, адраджэнні традыцыйнай спеўнай культуры, і мы займаемся тым, што спрабуем пераняць аўтэнтычную манеру выканання. Мы спяваем песні з розных рэгіёнаў Беларусі, спяваем і Падзвінне, і Палессе, Падняпроўе. І некалькі гадоў таму у нас з'явілася інструментальная група, якая таксама пачала вывучаць музыкальную, інструментальную традыцыю Беларусі. І мы не так даўно, пару гадоў таму, пачалі ладзіць танцы. І вось Ганна Лутова у нас праводзіць майстар-класы па беларускіх традыцыйных танцах. Ганна адказная за танцы. Так. Нешта танцы у нас не было яшчэ тут, так? Ну, былі танцы, але Ну, з Ганнай яшчэ не было. Не было. Я думаю, зараз не будзем уже прасіць прадэманстраваць нейкія рухі. Ганна, распавядзіце, як вы трапілі ў гэты гурт «Варган» і колькі ўжо год? Я ў гурце, амаль што з самага пачатку, дзесьці там, на першым годзе існавання туды
прийшла. Я була студенткою Ольги Антоновни, студенткою істориком. Все життя Каб марила атрымаць співати. добрыя адзнакі. Да, ну ні, все ну ні. зразумела ж. Ну що зразу так. Ну, все життя хотіла співати, ніколи тому не вчилася, ніякої музичної едукації не маю. Ось, почула, що є такий гурт, що ведеться такий вольний набор, що можна просто прийти, поспробувати себе. Прийшла, поспробувала, ось уже кілька 5 років недя я в органі. Ось, і вже годи там, скільки, а коли вже 2 років, уже ми десь так, почали танчити. Ну, ідея була у нас у одної з наших музикантів, у Ольги, і вона сказала, хочу грати. Я сказала, хочу танчити. Ну, ніяк так наші Дзяўчаты, інтереси сутикнулися, да. Ну і почала я займатися гэтым вивченням. Там, ну, спочатку просто по неких майстер-класах каталася, потім вже по бабулях. Каталася де? По Білорусі, по майстер-класах, по, ну, То бок сваіх ведаў, ну, нейкіх таких не было, што ўсе на ведалі початку гэтыя не танцы? було. На початку я просто глядела, назирала за тими, хто вже гэта робить, хто вже тим займається не перший год. Я глядела, слухала, нешта вчила, потім поїхала до своєї бабулі, думаю, треба ніяк починати зі своїх коренів. І висвітлилося, що моя бабуля ведає там каля 20 танців наших місцевих, ось там з-під Полоцьку вёска. Думаю, ну треба нешта робити, чому б ні? Треба ж і гэты танцы ў да, народ. і я почала йти полоцькі танці, потім, ну, все це вже крутиться. Мне уже танцев вельмі шмат ведаю варіантів, там одних Уже і вы тих же сами танців. нават можете ехать с мастер-классами. Уже, так? ну, я не себе майстром не лишу, я просто, мне показали, я як запомнила, так показую людям. Я якби не позиціоную себе як майстра, там, всі знавця. Я не стільки шмат год гэтым займаюся. Ось, тому якби не те, що майстер-класи, ми проводимо танці, ми показуємо людям, як ми вміємо танчити, як нам бабулі нас вчили, ну і ніяк стараємося показати, розказати які такі моменти, особливості білоруського танцю. Там, що ми показуємо вже не тільки білоруські вже танці, там європейські, які такі подобенства проводимо. Поширається все. Уже, да, уже у нас уже не тільки Білорусь, там уже Україна, Росія, Польща, Франція вже трошки пішли туди, на Європу. Ось, ну, я сподіваюся, що будемо і далі, тому що танцю, як висвітляється, все, чим більше тим займаєшся, тим більше їх З'являється сюди, да, і знаходиш. більше варіантів одних і тих же танців. Вони, правда, вже починають у голові блитатися, але це, в принципі, може так само і плюс, який є. Ну так. Сяржук, скажи, калі ласка, ты вось на прэзентацыю прывёз з сабой таксама гурт варган. Чаму не вурай, напрыклад? Чаму варган? По-першае, што паслядоўнікі вось архаічнай такой манеры спеву менавіта варган. Я бачу, што это вельмі добра і зараз актыўна выконваюцца гэты песні. Сэрца радуецца, это паслядоўнікі лявонпальскага вяселля. Вось гэтыя песні найгрышы гучаць. Сапраўды, яны, нягледзячы на тое, што быццам бы ўжо гучаць у цяперашнім часе, але захоўваецца вось эта манера, сапраўдная традыцыя захоўваецца. Вурай займаецца іншымі справамі зараз. Вось, дарэчы, трапілі нарэшце да нас у студыю тыя, хто займаецца архаікай, да, таму што калі заходзіць гаворка пра фальклор, звычайна у нас у студыі нейкія гурты ці выканаўцы, якія займаюцца стылізацыяй, новымі аранжыроўкамі, тыя ж і рэлікт, і Пераіначванне песень. Сяржук, да, пераіначваннем, таму што здзекнуў песні. Вось, дарэчы, таму што ўжо каторы раз я кажу пра тое, што этнографы і тыя, хто займаецца архаікай, вельмі негатыўна ставіцца да стылізацыі. Вось, нарэшце, ёсць носьбіты архаічных песень. Вось скажыце, чаму ж вы так не любіце стылізаваных? Ці гэта вас не тычыцца? Ну, канешне, гэта нас не тычыцца. Канешне, все Негатыву жанры няма. і стылі музыкі маюць права на існаванне. Просто мы абралі свой шлях. І традыцыйная музычная спадчына – это бездонная крыніца. Як Ганна казала пра танцы, што вось чым больш іх вывучаеш, чым больш паглыбляешся, адкрываюцца ўсё новыя і новыя далягляды, так можна сказаць і пра вакальную музыку, таму што чым больш спяваеш, тым больш адкрываецца таямніц, і гэта культура, якая фарміравалась тысячагоддзямі. Трэба сказаць, што сучасная, напрыклад, акадэмічная музыка, класічная музыка – это музыка еўрапейская, музыка, якая фарміравалася, скажем так, яна была прызначана для выканання для прадстаўнікоў вышэйшага саслоўя, і яна налічвае там, ну, максімум там 300-400, может быть, год. А традыцыйныя спевы, якія выконваліся на вёсцы, гэта музыка, якая гучала на гэтай зямлі
многія стагоддзі і, я не боюсь сказаць, тысячагоддзі. Таму што арэалы традыцыйных напеваў, яны накладаюцца на арэалы распаўсюджання археалагічных культур. І я заўсёды кажу, што калі вы хочаце пачуць, як гучалі, напрыклад, радзімічы, так, то вам трэба ехаць на пасожжы і слухаць выканаўцаў з вёсак там Стаўбун, Янова, іншыя. Калі мы хочам пачуць, як гучалі старажытныя крывічы, то трэба слухаць пазерскую музыку. Ну, перш за ўсё, это музыка абрадавая, музыка каляндарных абрадаў. Ну, а вось выкананне музыкі з ваколіц вёскі Лявонпаль дазволіла нам так дакрануцца, прытуліцца да заходняй паазерскай традыцыі, вельмі цікавай, такой вельмі Давайте адразу своеасаблівай. акрэслім, Лявонпаль гэта Мёршчына? Мёршчына, да, это Мёршчына. Ось варган менавіта, хто не як варган павінен выконваць эту музыку. Ну вось глядзіце, архаічныя песні, этнаграфічныя таварыствы, гурт варган, нейкі плён гэта дае, скажем, гэта ідзе ў народ зараз ці не? Вось гэтыя архаічныя песні выкарыстоўваюцца яны, напрыклад, на вяселлях? Ці не? Ну, я скажу так, што, безумоўна, Ганна, сядзіце так, не. ёсць жанры, скажам, папулярныя, поп-музыка, якая падабаецца ўсім, якая можа гучаць фонам. Ёсць музыка на аматара, не кожны будзе слухаць джаз, там, не кожны пойдзе і адслухае там сімфанічную нейкую музыку, канцэрт. Гэта датычыць таксама і традыцыйнай музыкі аўтэнтычнай, в аўтэнтычнай стылістыцы. Ввогуле, гэтая музыка, яна ад самога пачатку яна не была прызначана для сцэны. Это музыка для выканання. Таму што даўней, это мы зараз кажам, вот у нашай сучаснай культуры ёсць паняцце «я спяваю» альбо «я не спяваю», кажа чалавек. А тады такога не было, тады спявалі ўсе. Чалавек ад самога нараджэння, ён апынаўся ў такой прасторы, якая гучала, звенела ўвесь час. Як успамінае там мая мама, бабуля, кажуць, што ўвечары на вёсцы прастора звеніць. Людзі выходзяць, там сядаюць па лаўках, пачынаюць спяваць. І абрады, кожны этап календарнага кола быў падгучаны, да, кожную пару года гучала свая музыка. І чалавек з дзяцінства пагружаўся, далучаўся, і гэтая музыка, яна прызначана да непасрэднага выканання. Магчыма, што яе проста так слухаць, і ніхто асабліва і не слухаў. Ну, а калі вяселле, да, вось мы сёння будзе гаворка ісці больш пра вяселле. Ну, напрыклад, я разумею, Осторожно. Ваню уже так просто надакучылі гэтае пытанне наконт вяселля, усе яго жадаюць ажаніць. Я уже нават плейліст составіў для свайго вяселля. Для вяселля. Таму, ну, сёння на прыкладзе Вані, выбачай, дружа. Зараз існуюць такія замовы, скажем, тэлефануюць вам і скажуць, вось мы ладзім вяселле. Ну, напрыклад, Ваня ладзіць вяселле. Ён тэлефануе і кажа, Ольга, ці можаце вы прыехаць і вось на вяселле на нашым вось зладзіць суадносна з гэтымі традыцыямі, з тымі ж танцамі, з тымі ж песнямі старадаўнімі? Ну, я вам скажу, у нас У стылі Депеш Мод. Ён зноў стылізацыю лезь. У нас ёсць такі вопыт, і, безумоўна, патроху у людзей будзецца цікавасць да традыцыйнай культуры, і фальклорны гурт «Варган» прадстаўляў неаднойшы вясельную праграму ў музеі традыцыйнага ручнога ткацтва беларускага паазер'я, і былі выпадкі, калі людзі замаўлялі, яны хацелі, каб на іх вяселлі прагучалі традыцыйныя песні, прымеркаваныя да канкрэтных этапаў вяселля. Больш таго, паколькі традыцыйная музыка стала часткай нашага жыцця неад'емна, то удзельнікі фальклорнага гурта «Варган», якія вступаюць у шлюб, абавязкова слухаюць традыцыйныя песні. Бок зараз гэта умова такая, прыходзіш у гурт «Варган», калі ты малады, да? Калі ты збіраешся ажаніцца, то бок вяселля сучаснага у цябе не будзе ўжо, дакладна будзе толькі вяселле з гуртом «Варган». У нас заснавальнікі гурта «Варган», ёсць такая пара у нас вельмі прыгожая зараз. Алексей Коц, это наш археолог, працуе, выкладае в універсітэце. Варвара Коц, таксама наша выпускніца, і калі яны гралі вяселле, яны захацелі зрабіць паазерскае вяселле. Бо карані Алексея з Глыбоччыны, Варвара карані мае на Шуміленшчыне, і мы спецыяльна складалі сцэнар, шукалі інфармацыю, як даўней адбывалася, распытывалі сям'ю,
там што бабуля вспомніць. І у іх вяселля адбылося цалкам па традыцыйным сцэнары, вельмі прыгожа, і танцы былі традыцыйныя, спевы гучалі. Вось Раз толькі нам- тамада сучасны. Цікава. І ўсё неяк не ладзілася. Ну, ведаеце, цікавае зрабіла назіранне, што бацькі з вялікай сімпатыяй, з вялікім разуменнем аднесліся да такой ініцыятывы маладых, падтрымалі іх, але калі былі танцы, то старэйшае пакаленне сидзела так і глядзела, сумавала. Сумавалі? Потому што пакаленне народжана ўжо там 50-е гады, это ўжо для іх это ўжо трошку незразумела. Дзікавата тогда вы. Яны Ганна, прывыклі вы да іншых яшчэ танцаў. не абраліся Я шлюбам? яшчэ не. Не. Калі будзеце збірацца, то вы таксама, да, у вас будзе, я так разумею, традыцыйных. Это уже мы будем... Як муж скажа. Як да, муж Ваня? скажет. Што значыць да, Ваня? Я нават больш за... Разгубіўся, Ваня. Не, ну я больш сапраўды нават за сучаснасць. Ну не ведаю. Ну мне б хацелася, Потым для сяброў можна, да, там другі А для дзень. сяброў так, ужо нават можна А другі, трэці дзень. Трэці, другі дзень. А я скажу дакладна, гэта павінна быць на кожным веселье. Вось, это традыцыя, якую не трэба губляць, і сапраўды нават адзін нумар, там адзін нейкі Ну хаця б абрад. частка. Частка, не абавязкова ўсё веселье ў традыцыі, так? Але я кажу, гэта дзесьці ў глыбіні адгукаецца. Як, ну, вяселлю шмат было, дзе я выступала, дзе я бачыў, і дзе былі традыцыйныя абряды адбываліся. Все роўна гэта адгукаецца у людзей. У мясцовых людзей заўсёды адгукаецца. Калі пазерскае вяселле рабіць на пазеры, таксама дзесьці памятаюць, да, з дзяцінства бабулечкі спявалі тыя песні. А вось Трэба рабіць. у якой частцы вечара лепш зарабіць вось гэты нацыянальны нумар? У пачатку, у сярэдзіне, ці ўжо напрыканцы, а пасля лепса, алегравай, Не, вось, па-першае, каб усё што падкрэсліць? не трэба за то рабіць шоу. Вось яго плейліст на вяселле, Трэба рабіць разумееце? шоу, і па-другое, што вельмі добра ўваходзіць у сучаснае вяселле, да, там ёсць нейкі такі час, калі танцы, можна, ну, танцы весці некалькі танцаў такіх традыцыйных, а ну, асноўная частка можа быць такімі, але ёсць сам абряд, сустраканне маладых, это ўсё ідзе адтуль. Вось зараз это апапсілі, зрабілі, ну, не мае той сакральнасці, якая была раней, але вось калі гэта зрабіць сапраўды абапіраючыся, это будзе яшчэ, ну, яшчэ больш кранальна. Добра. Усё, скончылі з планаваннем майго Нам вяселля? трэба... Не, гэта яно яшчэ працягнецца. У наступных выпусках. Добра. Дзякуй, Вольга, дзякуй, Ганна. Мы з вами развітваемся як з госцямі, да? Але зараз мы паслухаем яшчэ раз гурт «Варган» і не аднойчы сёння. І потым нас чакаюць яшчэ госці. Гурт «Варган».
Вось такі цудоўны гурт «Варган» працягвае нас радаваць сёння ўвечары. А ў нас з'явілася госця, гэта Алена Масла, пісьменніца, казачніца і якая мае непасрэднае дачыненне да стварэння гэтага праекта «Лявонпольскае вяселле». Так, Сяржук? Мне сказала. Были так. презентации, Были так, и презентации, сапраўды у да. Мелашова были презентации, у Лявонполя, и вось, конечно, подаренные олени. Вось, Алена, ну я разумею гурт «Варган». Яны спяваюць, яны граюць. Як вы прычыніліся да гэтай справы? Да вось гэтага вяселля? Справа ў тым, што дзівосы ж жывуць на свеце, правда? І аказваецца, што сапраўды да гэтага дыска я, як і ўсе мелашоўцы, маюць самае непасрэднае дачыненне. Тут напісана Лявонпольскі найгрышы, да, і ваколіцы. Такім чынам Мелашова апынулася у ваколіцах Лявонполя, ну няхай сабе так. Мы Мёршчына таксама Мелашова. Мелашова, дарэчы, у мяне ёсць праект, такі мелашовскія чытанні называецца. Гэта фальварак, які заснавалі Мілашы. Это сваякі Нобелевскага лаўрэата Чэслава Мілаша і дзед заснаваў фальварак этот Оскара Мілаша, французскага паэта-містыка. Вось, і мы ў межах Мёршчыны. А самае галоўнае, што маладая была з Лявонполя, а малады з Мелашовай. Такім чынам мы вось сваякі па дыску апынуліся. Мала таго, моя мама была на гэтым вяселлі. На вось гэтым самым на гэтым самым вяселлі. І маладая спадарня Яўгенія Шадурская. Калі б я ведаў, на Вось якім з фотаздымкаў. трэба дастаць фотаздымкі. А ці ёсць? Вось. Вось фотаздымак. Вось там і мама ёсць моя таксама. Это спадарня Яўгенія Шадурская, маладая. Яны лепшыя сяброўкі былі. І нейкі час, прыехаўшы настаўнічаць у Мелашоўскую школу, а мама у Мелашова выйшла замуж таксама. Папа мой, тата мелашовец, і яны сябравалі, і тады маладая Яўгенія кватаравала у нас, у нашай хаце. Такім чынам вот так усё сплялося. І таму натуральна было, Сяржуком мы ўжо досыць даўно знаёмыя, і ён натуральна ведаў гэтую гісторыю. І калі стало пытанне пра тое, што трэба ладзіць прэзентацыю, натуральна, ну дзе, як не ў Лявонполі, і як не ў Мелашове. І дыск выйшаў, а у нас было вяселле. Дачку мы выдавалі замуж, і вось неяк усе такі, ведаеце, перад святочным. Вашу дачку? Маю дачку выдавалі замуж, так. І лета, і мы ўсё думалі, калі так зладзіць прэзентацыю, каб паехаць, трэба ж вяселлем займацца. І паглядзелі, што якраз праз тыдзень пасля вяселля атрымліваецца найцудоўнейшым чынам. А паколькі у нас вяселле было традыцыйнае, дарэчы, і вяла яго этнограф Ларыса Мятлеўская, і спявала у нас Юлія Літвінаў, якраз такі у нас былі аўтэнтычныя спевы. Ну, а я Усё вяселле, аўтэнтычныя спевы. Быў у нас пасля плейліст нейкі такі мудрагелісты, малады, которые самі Ну, вось тое, што Ваня прапануе Алеграву, Лепса. Гэтага у нас неяк зусім не слухалася. У нас нешта было зусім іншае, да. Але у нас шмат было менавіта аўтэнтычнага. Мы, пачынаючы з таго, што мы замаўлялі куфар. У Сяржука Каліноўскага ёсць такі адметны майстар у Мінску. Мы замаўлялі каравай, у Стоўбцы ездзілі да майстрыхі, на якім было 100 фігурак. Это было настолькі прыгожа. Маладую і маладога садзілі на кажух, маладую выкуплялі, пасля была традыцыйнае адорванне, так, як яно належыць быць. І ведаеце, мы, конечно... Што, яно неяк адрозніваецца тут? Гэта не тамада, які падыходзяць усе, да? У нас тамады, ведаеце, што мы ўжо, у нас не было тамады, у нас вела вось гэта свацця, этнограф Ларыса Мятлеўская. Раскажыце нам хоць адзін нейкі абрад такі, ну, напрыклад, вось як адорваюць? Каб можа, ну, хоць массы... Я раскажу, які мне спадабаўся. Не трэба меня ніадкуль адрываць. Не, ну мы ўжо сказалі, што на прыкладзе Вані будзем сёння. Ну, вот уявіце сабе каравай вясельны, на котором 100 фігурак. Там і медвядзі, і гусі, і буслы, і сват са свацем, і малады з маладою. І гэта ўсё згодна рангу. Там бабуля з дзядулем, гэта медвядзі. Ім трэба, яны адорваюць маладых, ім наразаецца каравай, з медвядзямі аддаецца. Вось такім чынам. І каравай, гэта вельмі такая сакральная рэч. Яго фігуркі з каравая захоўваюць. А каравай гэта ўжо тым, хто адарыў, ім даецца кавалак каравая. Адорваецца, не як зараз, да, ўжо торт напрыканцы, калі ўжо не лезе, да, тады ўжо пачынаецца. У нас быў і торт напрыканцы, насамрэч, таксама. Але вось гэта частка традыцыйная была. І самае
У чым палягаў наш экстрым? У нас жаніх з Масквы, і гасцей палова было А з ён Масквы. ведаў, куды Ну ён так, потрапіў? мы яго так трошку пашкадавалі, загадзя папярэдзілі, але разумныя людзі, яны, ведаеце, яны ўспрымаюць як бы іншую культуру. І ўсё адно я, як ініцыятар гэтай задумкі, мне хацелася дачку аддаць, як это скажем, на чужину, да, со своими песнями, со своими звычками, каб яна запомнила вельмі яскрава, вот, каб з імі быў гэты голас нашай зямлі. І ведаеце, паколькі яна мастачка, з ейнага боку былі запрошаныя сябры, моладзь, гэта мастакі, гэта праграмісты, то есть творчая інтэлектуальная моладзь. І з таго боку таксама там моладзь прыехала, яны камп'ютаршчыкі, яны энергетыкі, то бок адукаваны, ведаюць па некалькі моваў. Штосьці яны, відаць, не разумелі, але вяселле было па-беларуску, але яны вельмі хораша ўспрымалі. Ну, мы так рассадзілі за сталамі людзей, каб былі, значыць, хлопцы, которые не жанатыя, з дзяўчатамі, которые не замужнія яшчэ, каб, то бок у нас адразу была створана кампанія тлумачоў. Каб яшчэ каго-небудзь у Маскву пераправіць. Так яно, там у нас уже як мінімум одна пара склалась. А самае цікавае, што Светка, жаніха, ён вывучыў да выкупу словы. Дзяўчаты нашыя беларускія так пастараліся. А ён, Светка, зразумела, ён з Масквы. З Масквы, ён масквіч. І ён па-беларуску дапамагаў выкупляць нашу нявесту. Таму, і ведаеце, не было вось гэтага, як сказаць, таго, яны ўсе былі ўражаны, нягледзячы на тое, што яны як бы, ну, даволі шмат ім было незразумела, вот з лексікі, скажам. Ну, але ж ідзе сам працэс, гэта ж гульня такая. Да, нешта яны пыталіся, нешта яны кемелі на месцы. Яны былі ўражаны вот гэтай карцінкай самой. А у нас яшчэ было на вольным паветры, быў Дукоры, маёнтку Дукора. Мы спраўлялі вяселле. І вось гэта візуальна, яны былі проста надзвычай ўражаны тым, што яны бачылі. І вынас куфра, і вось гэта караваю, трыпаверхі за тымі фігуркамі, і аўтэнтычныя спевы. Гэта сапраўды было незабывальна. Бо прыехаў зяцёк, да? Ну, зяць ужо адразу зразумеў, хто ў сям'і галоўны, да? Цеша. Зразумеў. А яшчэ цікава... Я не прэтэндую на галоўнае, барані Бог, няхай зяць будзе. Куды пасля вось такіх свят у нацыянальным стылі можна паехаць, напрыклад, у вясельнае падарожжа? Па Беларусі табе мала? Ой, вам, дык вось далей другая... А, гэта яшчэ не ўсё. Гэта яшчэ не ўсё. Пачакайце, гэта датычыць дыску ўжо, хлопцы, таму я да дыска вяртаюся. Справа ў тым, што паколькі наш малады з Масквы, а маладая яшчэ вучыцца тут, то ў іх вяселле было такое, яна мастачка удзельнічала, здымала разам з кінагрупай, удзельнічала ў кінапраекце «Неруш». І вось там, дзе была прэзентацыя дыску, была адна з лакацый «Хатку ведзьмы». І вось яна туды, это такое вясельнае падарожжа было. Яны паехалі, малады муж ужо дапамагаў уладзіць это месца на лакацыю. Вось. А запланавана прэзентацыя дыска, пра якую мы кажам. І я запрашаю людзей на прэзентацыю, а свацця наша Ларыса Мятлеўская і кажа, я гэтага не знала, кажа: ой, як усё складаецца хораша. Гэта ж праз тыдзень адбываюцца пярэзвы. Пярэзвы, я зараз патлумачу тым, хто не ведае. Ёсць вось запоены, калі маладую сватаюць, прапіваюць. Да. Будзем казаць, як яно ёсць. Само непасрэдна вяселле, якое даўней, у тым ліку і гэта вяселле, гулялі тыдзень. Спачатку у маладой, тады ў маладога. А пасля пярэзвы. Пярэзвы – это апошні дзень гэтага вясельнага цыкла, калі ўжо запрашаюць не ўсіх, хто быў на вяселле, а самых блізкіх. Самых стойкіх. Сваты, бабулі, дзядулі, ну нейкіх хросныя і самыя блізкія сябры. І мне Ларыса, калі гэта сказала, проста была ўражана надзвычай гэтым фактам, таму што атрымалася, што ў нашым, вот, як быццам мы рабілі ўсё, я атрымала сабе як бы звыш аднекуль вот значку, што рабілі ўсё як належыць. Разумееце, таму што, ну каб яшчэ і пярэзвы справіць. Ўсё склалася так, Всё склалася так. І вось прыехаў цудоўны гурт «Варган», прыехаў Сяржук Доўгушаў. Юля Літвінова была, которая спявала на
вяселле. І у Мелашове, это Мелашовскай доскі, касцёл Маці Божай Шкаплернай, была першая частка прэзентацыі вясельнага дыска. Там фантастычны просто ксёнд Славік у нас, вось які вельмі чуйна адгукнуўся на эту прапанову менавіта ў касцеле злавіць. Ну чаму ў касцеле? Народу шмат прыйшло. Парафія такая, што яна раскіданая па розных вёсках далёкіх, і гэта было важна людзям паказаць. А на другой частцы ўжо пярэзваў было. Наш дзядуля у сябе на падворку у пуні, уражанай вось планерамі прыязджала унучка Крысціна наша з сяброўкамі на планеры і ў пуні сушылі свае працы. Дык ён за год адрамантаваў пуню, то есть Сяржук бачыў, там падлога насланая, зроблены другі паверх галерэя, сцены зроблены. І мы там адкрылі мастацкую галерэю пуня. І выстаўляліся працы як Крысціны, так і сталічная мастачка Аксана Ракчева, з якой мы сябруем, яна прывезла свае працы. Было просто неверагодна прыгожа. Забыли сказать, вось самое цікавае, Пачакай, што Сяржук, сустрэлі Ядзвінню. Вот, да. пачакайце, мы да гэтага вернемся, тому што у нас тут такая культурная падзея, да, адбываецца, але ж у Віцебску таксама ёсць яшчэ культурныя падзеі, таму спачатку афіша, а потым вернемся да нашай размовы. Афіша. Кинотеатр «Мир» представляет фантастический триллер «Прибытие». Неожиданное появление НЛО в разных точках планеты повергает мир в трепет. Намерения пришельцев не ясны. Вооруженные силы всего мира приведены в полную боевую готовность. Правительство обращается за помощью к лингвисту Луизи Бэнкс и физику Яну Доннелли, чтобы предотвратить глобальную катастрофу и найти общий язык с пришельцами. Начало показов в 14:50 и 19:10. Витебская областная филармония приглашает на цирковую сказку с дрессированными животными «Кошачий патруль» от Московского театра Новожиловых. Котенок по кличке Том получает известие о беде от жителей таинственной планеты. Маленький герой отправится в путешествие, чтобы спасти новых друзей. В программе участвуют королевские пудели, 10-метровый питон, ручные голуби, кролик и шиншилла. Начало в 18:00. Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет психологический детектив «Кошки-мышки» в постановке Юрия Лизингевича по пьесе Александра Марданя. Что произойдет, если на закате жизни двух сестер вдруг проявятся тайны прошлого? Излечило ли время от боли предательства? Ответы на эти вопросы ждут зрителей в пьесе, названной автором «Скандалом без антракта». Начало спектакля в 19:00. Вось такія культурныя падзеі адбываюцца ў нашым горадзе, а мы вяртаемся да нашых суразмоўцаў. Самае цікавае. Сяржук, да, тое, што казаў, ён рвецца просто да гэтых. Цікава, што з'явілася колавая ліра, такі дзіўны інструмент са мной. А самае цікавае, што на гэтым самым веселье, на прэзентацыі веселья мы сустрэліся з гэтай самай маладой. Ядзвінняй Шадурскай. Евгеніяй Шадурскай. Яна была настолькі ўражана, казала, што вы мне зноў вярнулі маю моладасць. Маладосць, вернулі. Распавядзі, Сяржук, калі ласка, што вось на гэтым дыску можа пачуць слухач? Канешне, адразу хочацца ўзгадаць самага важнага чалавека, дзякуючы якому мы трымаем у руках гэтую плыту. Гэта каштоўны матэрыял. Это Сергей Панізік, наш паэт. І ён назбіраў гэтыя запісы. Ён жа назбіраў іх. Ён запісваў, ён быў на гэтым вяселлі і літаральна вось так вот со сваімі магнітафонамі запісаў гэта вяселле, якое ўвайшло сюды на плыту, як яно было. І на самой плыце пазначана все, вось назвы песен, тэкст Тацяна Берковіч падрыхтавала, дзе, калі гучыць якая песня. Вось гэта песня спяваецца для маладога, гэта для маладой. А вось гэты блок інструментальны, ён так і быў запісаны на вяселле. Вось, это марш да маладых, вальс. А тое, што тут нават ёсць пераклад на ангельскую мову, таксама гэта каб женихі з-за мяжы маглі таксама нешта разумець. Так, паслухалі, вывучылі матэрыял і зрабілі вяселле ў такім стылі. The sun sets behind the woods. Неплохо. Ну, я думаю, што дыск гэта добра, але калі з'явіўся такі інструмент у руках у Сяржука, ён не павінен маўчаць. Ну, я распавядзі і схаваў. Так, ну я, канешне, выканаю не з плыты, вось гурт «Варган» выконваў менавіта тыя самыя песні з плыты. І гэтыя найгрышы, якія выконвала капэла, там быў гармонік, кларнет, бубен, і яны ёсць на плыце. Вось «Варган» гэта выконвалі. Я выканую песню таксама з паазер'я, вясельная. Яе спявалі да маладога звяртаючыся. Іхаў і Ванька
со двора. Ну и, конечно, кого выдавали. Гэта зноў па праванню, да, песня будзе? Тут можно и про Сержука. Ехал наш Сержук со двора. Ой, давайте кого про выдавали? Сержука. Нешта зменім у гэта. Ехал Иванька со двора, пускал сокола за рукава. Не ляти, сокол, где не ждут, а ляти, сокол, где нас ждут. Там тебе волечку отдадут, там тебе волечку отдадут. За белорученьку выведут, за белорученьку выведут. Иля Ванечки посадют, Иля Ванечки посадют. А ты, Ванечка, бережи, а ты, Ванечка, бережи. То надкоснички украдут, то надкоснички украдут. Стябей выкупа, да и возьмут, стябей выкупа, да и возьмут. Вось так. Такая коротенький вариант. Ну, вогли народныя песні ў асноўным кароценькія. Не, по-рознаму. Ну, вось на гэты самы матыў можна было пачуць і да сватоў звяртання, і да маладой. Вось, часцей за ўсё захоўваўся адзін матыў такі рэгіянальны. Но гучанне ў ліры нейкае невясёлае. Вось як быццам не ў шлюб, а ў апошні шлях праводзіць. Вось такое нешта монотоннае. Не, па-першае, што ліра колавая гэта такі інструмент, я кажу, што на вяселле ён мог гучаць гэты інструмент, але збольшага гэта інструмент лірнікаў, такіх вандроўных лірнікаў, і ўвогуле інструмент, пад які выконваліся балады, спявалі. Вось таму зразумела. Вось я і кажу, што не вясельны да вяселля працяглыя філасофскія песні. Вы просто не привыкли. Да, треба трошки перестроить Лепса на традиційне весілля. Все, Лепса забылі. Все, няма Лепса тут нават. Яго нават не існуе ўвогуле. Бачыце, як Лера ўздзейнічае за 3 хвіліны. Да. Ну, а калі у нас ужо ёсць у студыі пісьменніца-казачніца, да? У нас же ёсць таксама і казкі. Я думаю, што трэба звярнуць нашу увагу яшчэ на тое, што калі мы кажам пра ўвогуле беларускую культуру, то трэба пачынаць гэта з дзяцінства. Так? Вось Сяржук, напрыклад, я ведаю, на спеўных сходах ёсць, так, для дзяцей песні? Ёсць, конечно. Ёсць. Я хочу звярнуць увагу вось на гэтую кніжку, якую нават трымаю зараз у сваіх руках. Ваня вельмі радаваўся, калі ён... Ну, конечно, мяне зовут Лахнеска. Гэта ж пра майго сябра казка. Адпомсціў заўсёды. Гэта дзяўчынка Лахнеска. А, і дзяўчынка. Бачце, Там яны ёсць былі так хлопчык, але падобныя. его завуць Аполлонік Аполлон, таму... Ну, Вось, Аполлон разумееш, гэта Аполлонік не пра нас. Не пра нас. Не пра нас. А Ой, песня дзіцячая. Ну, шмат вельмі. Мы з Вурам нават рабілі дзіцячую праграму. Сядзе цыч на капе, а сава на другой, гой, гой, гой. Потым ёсць это «Хадзіўбай па сцяне, у чырвоным жупане, нёся мёра лапцёў, і сабе, і жане». Ну, пад музыку. І пра зайку нешта ёсць. Я Да, і проста пра зайку слухачка шмат, з да. пеўных Сямёра сходаў. лапцёў, навошта сямёра, калі ўсіх па 2 нагі? Камусьці не Пар. хопіць? А, не было пар. А што вам прынеслі? Пакажыце, калі ласка, што у вас у руках? Гэта гераіня, это... А, гэта Лахнеска? Гэта тая... Спачатку была яна. Вот мне падаравалі на адзін з днёў народзіну вот такую вось дзяўчына, адна маладая пісьменніца Алена Мальчовская падаравала і сказала: спадарня Алена, вот это яна сама зрабіла вот такое. Ну, кажу, як яе завуць? Кажа, гэта вы самі прыдумаеце, хто гэта, як завуць. Так мы з ёй адна на другую глядзелі. І раптам я зразумела, што гэта вось ёсць тая самая лахнеская пачвара, которая хаваецца ў возера Лахнес, і нарадзіўся сюжэт казкі. І з гэтай казкай я ўжо прыязджала ў... Але ж сюжэт дзеяння адбываецца не на возеры Лахнеса, а у нас у Беларусі. Ну, ведаеце, ну як бы, можа, месца дзеяння такое інтэрнацыянальнае, таму што вялікія і маленькія ёсць усюды, азёры і сажалкі ёсць таксама шмат дзе. Ну, Аполлонік, вы ведаеце, хто такі, так? Ведаеце? Галавастик, да, з которого нараджаюцца жабкі. А завуць яго Аполлон, вось...
таксама адчуваецца. То бок, хто лепшы, вялікі ці маленькі, як стаць вялікімі, што насамрэч вялікасць, вот як бы ідэя гэтай казкі. І ўжо з гэтай казкай я была ў Віцебску, дарэчы, выступала ў тэатры «Лялька». Казка была рукапісам і ляжала ў выдавецтве, а мы з Лахнэскай ўжо гастраліравалі, чыталі гэтую казку, тым ліку ў «Ляльцы». І вось сёння з кніжкай прыехалі, не так даўно выйшла, у жніўні сёлета выйшла гэта кніга. Кніжка-карцінка, ілюстратар Аксана Аракчеева. Вельмі прыгожая кніга, дарэчы. Зараз хочу зноў такі прыпыніцца. Давайте паслухаем яшчэ гурт «Варган», а потым ужо вернемся ў студыю і бліжэй да фіналу ўжо наша размова падыходзіць. Гурт «Варган». Ну, вось такія аўтэнтычныя у нас матывы сёння ў праграме, але мы вяртаемся да Алены Масла непасрэдна. Вось Іван знайшоў у гэтай цудоўнай Хатні кніжцы. тэатрык. Распавядзіце, калі ласка, што гэта, для каго гэта зроблена? Што гэта, як ён з'явіўся, так? Так. Насамрэч, я вельмі люблю імправізацыі, і вось як бы так атрымалася, што імправізавана абсалютна з'явіўся ў этой кнізе на шчасце хатні тэатрык. Кнігу версталі калі, ну а павінна, як у кожнай справе, ёсць нейкі тэхналагічны бок справы, так, і верстальшчыкі кажуць, што застаўся адзін разварот, а тут нечым трэба дапоўніць, і так па-простаму кажуць, дапішыце. Што я вам дапішу, калі ўсё напісана, 200 разоў там вычытана, слоўца ў слоўца зверанае, ну не хапае аднаго развароту. І вось тады прыйшла ідэя, і, можа, нават дзякуючы таму візіту да лялькі, кажу, давайте зробім такія выкройкі на хатні тэатр. То бок, гэта можна сканаваць гэтыя малюнкі, і пасля сканы можна выкарыстоўваць як і расфарбоўкі, можна рабіць плоскі тэатр, то бок чытаеш, і па меры таго, як з'яўляюцца новыя героі, выкладаеш герояў гэтых, тады выкладаеш антураж розны, там сажалкі, дамкі, бабуля, вот, который ідзе даіць карову красулю. А можна гэта зрабіць усё, наклеіць на кардоны, паставіць на падставачкі, і будзе вот такой, са скрынічкі дастаеш, чытаеш і паказваеш тэатр. Гэта ўжо як у каго хопіць фантазіі. Адкажы, калі ласка, якую ролю ў сваім хатнім тэатрыку ты абіраеш? Вось гэтая жабка ці бабуля, ці хто? Не, вось я ведаю, што ты вось гэты асьміног. Гэта дакладна. Так. А, дарэчы, можна я скажу, вось Лахнэска, мы з вами ведаем Лахнэская пачвара, да? І калі я пісала казку, то я мела на ўвазе толькі тую Лахнэску, дыназаўр, адну з прадстаўніц апошняга роду дыназаўра, якая жыве ў возеры Лахнэс, але па марах, азёрах, тут па вадаёмах, па рэках дабралася. Ну, маецца на ўвазе, канешне, Беларусі. І вось ён атрымаўся лепельскі цмок у выніку. А мне кажуць пасля, тая ж самая этнограф Ларыса Мятлеўская кажа, дарэчы, на Лагойшчыне словам Лахнэса называюць неахайных жанчын. Уяўляеце? Дзе тая Шатландыя, дзе тое возера Лахнэс. Ну, наогул, той же Сергей Панізнік, які збіраў дыск, ён такі вельмі сур'ёзны даследчык, і ён кажа, што наша дуда таксама гучыць у вельмі многіх матывах, як шатландская валынка.
То бок, што тут Ну, праз так. Беларусь хадзілі, і хто хадзіў, якую нам Ці мы куды хадзілі? Ці мы куды хадзілі, якіх слоў дзе набіраліся, якія звычкі пераймалі, якія найгрышы. Вось слова лахнеска, оно, оказывается, таксама гэтаму сведчанне. Вось. Ну, глядзіце, ну вось зараз і да Сержука, і Алена, да вас таксама пытанне наконт ўсё ж такі дзіцячай вось гэтай культуры, літаратуры, да, песні. Што зараз, як вы лічыце самі, які стан у нас непасрэдна вось гэтай дзіцячай усёй культуры? Як мы яе нясем? То бок зацікаўленасць да дзіцячых песень беларускіх, да дзіцячай літаратуры, беларускай непасрэдна літаратуры. Но мы-то с Сержуком стараемся Так, доносить. детей нараджаецца все больше и больше. Трэба не, конечно, і цікавіцца, у лялечны тэатр ходзіць, і у Менску так увогуле актыўна. Фестываль «Казачный джем» только прошел, там некалькі паверхаў былі, імпрэзы, там все такое. Ну і кніжкі выходзяць, дзякуючы. Так, ну вось кніжкі, глядзіце, кніжкі ці карыстаюцца яны такім попытам, як замежнай, да? Таму што замежная літаратура, напрыклад, та ж скандынаўская, яна, ну ці не самы такі нумар адзін у свеце. Я яшчэ і даследчык дзіцячай літаратуры беларускай друку, у мяне ляжыць артыкул, я напісала недавно, здала, называецца, які датычыць менавіта непасрэдна таго, што вы ў мяне пытаетесь. Называется артикул «Любить по-шведску». У нас первое маецца на увазе вось што. Разумееце, не так давно до нас на рынок, на беларускі наш рынок, прыйшла скандынаўская кніжка па-беларуску. І трэба толькі павучыцца таму, як прасоўваюць шведы свае. Я так разумею, што вы зараз пра маму кажаце. І пра маму, і пра снежнага чалавека, і пра віту белую крэску, і пра малога, малы білан, малы мядзведзік. Это тая літаратура, з якой працуюць. Паверце, у нас вельмі шмат адметных аўтараў, адметных і чытаюць. Але, разумееце, для таго, каб, ну вот, я люблю гэты прыклад, калі красуню закратаваць у вежы, куды не даступіцца, ну ці даведаецца свет, што ёсць красуня, так? Ёсць моманты, па-першае, папулярызацыя. Па-другое, мне здаецца, што Беларусь на цяпер такім вельмі цікавым шляху сталення, калі параўноўваць з канкрэтным нейкім чалавекам, калі чалавек не пэўны ў сабе, ёсць жа і красуні, не ўпэўненыя ў сваёй красе, ёсць людзі разумныя, якія не ўпэўненыя ў сваіх здольнасцях, так? Мне здаецца, што цяпер на такім шляху беларусы, калі яны для сябе, самі сябе адкрываюць, што мы ж не горшыя, таму што, гляньце, у нас у традыцыі неяк, ну, все вакол разумныя, і нейкая як найвышэйшая адзнака таго, што з-за мяжы нехта да нас прыехаў і нас пахваліў. А мы без гэтага просто жыць не маглі, не ведалі, якія мы хорошыя. І у нас абсалютна ў любой сферы, якую не вазьмі, што датычыць тэатра, што датычыць літаратуры, што датычыць спеву, у нас просто схаваныя скарбы. Нам трэба просто на сябе трошку больш звяртаць увагі і перад усім несці сваё. Ну і цяпер, мне здаецца, вялікая праца вядзецца ў гэтым накірунку. А ёсць людзі, якія проста на гэтым стаяць, і нейкія арганізацыі, калектывы творчыя, як ваш тэатр «Лялька». Як цудоўна ваш Клімчук, глядзіце, я хацеў да гэтага звярнуцца. Зараз вельмі папулярны вось гэты вандроўныя тэатрыкі, як Белла з Веранікай, напрыклад, так, тэатр лямцавыя батлейкі. І яны і ўсё больш з'яўляецца, я таксама такім жа займаюся. Але, глядзіце, у асноўным ставіцца, напрыклад, замежныя казкі па-беларуску. То бок, можа, трэба было зрабіць наадварот уже нейкія беларускія аўтарскія казкі, да, не народныя, а аўтар, каб мог таксама прыехаць за мяжу і перакладаць іх на замежную мову і папулярызаваць там. І тады яна ўжо выйдзе на гэты ўзровень. Вы ж разумееце, што аўтары зусім не супраць. Але ж мы з вами дарослыя людзі, я думаю, што я не парушу ніякага фармату, калі скажу, што ва ўсё, ну, між астатняга трэба укладаць грошы. Той бок, які падтрымлівае сваё, і не толькі эмацыянальна, не толькі падтрымлівае стварэння лямцавай батлейкі, там, тэатрыка, вандроўкі, тых і ведаюць, разумееце? Вось, ну, я думаю, ну, але мы таму, а мы за тое самае, можа, моцныя, таму што мы без грошай усё ўмеем. Скажыце, а сустрэчы, вось, напрыклад, са школьнікамі, яны маюць нейкі плён? Вось, Сержук, не ведаю, ці ёсць у цябе такі досвед? Конечно. В філармоніі, конечно, выступы, кожны тыдзень амаль што дзіцячыя. Ну, ці варта гэта рабіць? Ці гэта зноў-такі, ну, яны кажуць, ай, прывезлі нам кагосьці тут, ну, і будуць нам зараз тут нешта казкі баіць ці песні спяваць. Гэта ж не тое, што там прыйшоў на канцэрт, да, мэтанакіраваны. Маё меркаванне, па-першае, што як і артысты, так і школьнікі не павінны ісці пад прымусам.
Калі ёсць прымус, тады нічога не будзе. Артысты выступаюць, толькі ноты вывучыць, вось ім сказалі паставіць там сабе вось пунктик. Вось. І школьнікі таксама сядзяць у мабільніках, ім сказалі вось скінуцца грашыма, да, прыйсці на такі канцэрт, там бацькі і ўсё такое. Яны прыйшлі. Але ёсць, кажу, іншыя школьнікі, ёсць іншыя выканаўцы, якія робяць па шчырасці, любяць гэта і сапраўды будзе плён. Ну вот я днями была, меня запрашаў столичный приватный дзіцячы садок школа «Давайте расти» называется. Вось с презентацией этой книжки, и там были, у меня такая аудитория была с 2 гадоў до 6, с такой я еще ни разу не працавала. Вось, то бок, это ж вельмі розны досвед. Ну, дети, разумеете, дети, яны ж наогул адгукаюцца, ім трэба, каб было цікава, гэта ўжо твоя задача як. Ну, а наконт таго рабіць ці не рабіць, вось зноў вернемся да, як бы, да той падставы, якая сабрала на сёння тут разам. Дыск, плытка, запісаная Сергеем Панізнікам. Трэба было гэта рабіць ці не? Людзі, я так разумею, што сядзелі на вяселле, там закусвалі, выпівалі, заліцаліся да дзяўчат маладых, а на той момант таксама вот, ваенны карэспандэнт быў Сергей Степанович Панізнік, і яму трэба было ўсё это вяселле з фотоапаратам і з магнітафонам адпрацаваць, адпахаць, разумееце? І разам з тым мінула столькі гадоў, каб мы мелі, па-першае, захаваны гэты скарб, і столькі падставаў для штуршку, для наступнага нейкай ступенькі развіцця. Вось адказ на пытанне. Яно, калі здавацца такім пытаннем, дзеля чаго і ці трэба, ну так я не ведаю, як тады ўжо і жыць, бо бывае такі настрой, што думаеш, ну і правда, што яно нічога. Можа, нікому не патрэбна ўсё гэта, да? І мы маем скарб, сапраўды, на сённяшні дзень. З гэтым Беларусы, дыскам. так, конечно, это 69-й год, вяселля, і нават вывучаюць этнографы, і гэтая плыта патрапіць і да замежнікаў, тут па-ангельску ўсё напісана, і ў продажах ёсць ужо, і на розных рынках. Так што ўсё, да. А яшчэ на этой плытцы ёсць такі момант вельмі, паколькі гэта мая мясцовасць, я калі слухала дыск гэта, то бок я заспела яшчэ тых людзей, якія гучаць на гэтым дыску. І для мяне асабіста гэта быў урок, які мне даў і збіральнік Сергей Панізнік, і тыя, хто далі ход этому дыску, вось далі яму жыццё, уменне бачыць момант сапраўдны, уменне ў ім жыць. Таму што людзі, которых я ведала пабытова, гэта суседзі маі, вот некалькі тут, я была просто ўражана, таму што я у іх такога артыстызму, такіх талентаў даспяваю, ну яны ўжо старэйшыя былі, можа я іх не чула, але я нават не ўяўляла, кім яны ёсць насамрэч. Бачыш, вот так чалавека ў вёсцы пра яго рабоце там. А ён, аказваецца, да, а ён, аказваецца, да. Носьбіць такіх просто... Таму на гэтым, да, на добрым і скончым нашу размову. Я ще одно слово ставлю про адметнасці вяселля, якое можна... Тут ёсць і такі спаборніцтва сватоў, калі рыхтавалі між сабой, спаборніцтва было. То бок там і хто песні, хто там сказам, якім тут ёсць таксама прыклады. Самы цікавы такі момант, калі ламалі лаву напрыканцы вяселля, все скончылася, таму зараз можна про это згадаць, каб ведалі все, лавы ламаць не будзем, потому што зараз на вяселля. То бок гэта таксама знак таго, што больш у гэтых маладых не будзе вяселля. Все, зламалі лаву, вяселля добра. Печатку поставілі, так? Не, ламаць нічога не будзем, будзем спадзявацца, што у нас будуць з вами сустрэчы. Дзякуй, што знайшлі час, усяго вам добрага, здзіўляйце далей нас і сваімі знаходкамі, і казкамі, і усім. Так, а я спадзяюся, што калі-небудзь я змагу знайсці гэта ў інтэрнэце і на яго вяселлі мы таксама пачуем гэтыя маім вяселлі што-небудзь змагу. Усяго добрага, а мы зараз працягваем праграму. І зноў вясёлы Александр Карэнман па трэпу «Тэлек». Всем привет! Сегодня мы решили поднять настроение посетителям концерта органной музыки у нас в Витебской филармонии. Давайте посмотрим, получилось у нас или нет. Пойдемте. Сегодня концерт органной музыки, вы же в курсе, да? Естественно. Вы часто посещаете такие мероприятия? Ну, довольно часто. Значит, вы точно нам поможете. Мы сегодня проводим небольшой социальный эксперимент. Способен ли человек изобразить, как звучит орган? Не знаю, может быть, молодые люди могут изобразить. Давайте, смотрите, я буду издавать звуки. Ваша задача сказать «стоп», когда будет похоже, хорошо?
Вот это? Давайте я буду издавать звуки, а вы мне будете говорить «стоп», если это похоже на орган. Договорились? Дрынь. Брррррн. Похоже, да? Скажите, вы готовились к чему? К концерту или к встрече с кавалером? Объясните нам. Готовились к встрече с органистом. Ну, немцем. с органистом? Да, О, конечно. но он знает, что вы готовились к его... Конечно, да, мы выступаем. Мы, знаете, Мы хотим ходим поднять вам постоянно. немножечко настроение. Давайте, что его он не приедет. Да, он не приедет. Очень Нет, хорошо. на самом деле мы выясняем, может ли человек изобразить звук органа. Вот звук гитары может, там, звук, допустим... Ну, музыкальный человек может, но я не могу. Я могу только спеть какую-нибудь песню. Давайте И кусочек. вновь продолжается бой. И И Ленин, такой молодой, и юный октябрь. И юный а у орган нас впереди. бой, а у нас все время бой только нам. Покой нам только снился. Я желаю, чтобы в каждом бою вы побеждали. Мы объединение пожилых людей «Золотой возраст». Это у вас целая организация Да, такая? да. Расскажите, чем она занимается? Чем занимается? Волонтерством, шефством, работой над собой, изучают английский, изучают компьютер, ходят в спортивный зал городской, ходят с палками, посещаем все музеи, выставки. С палками Сейчас ходите, наверное, в неблагоприятных шведскими. районах, Нет, да? нормально, нормально ходим, да. Мы, да, не без юмора, да. В общем, наш девиз нас не догонит. Я хочу вам сказать, что вы тоже не без юмора, а значит, что ваша организация работает в правильном направлении. Правильно. Вы хорошо выглядите. А. Молодые. Б. Красивые. В. Какие вы еще? Давай, перечисляй. Мы очень любим органную музыку. Правда? Правда. Как часто вы посещаете концерты органной музыки? Примерно раз в 3 месяца. Ты можешь изобразить вот сама, как звучит орган? Нет, не могу. Ну, а как гитара? Изобразить? Ну да, вот как звучит гитара? А как я могу голосом изобразить? Ну, брин-брин-брин-брин. Или... Вот давай я сейчас буду изображать какие-то звуки, издавать. Ты скажешь стоп, когда будет звук органа, хорошо? Ты больше саксофон. Так, а сейчас вот так вот. Вы, раз уж не в первый раз, скажите, было ли такое, что к вам кто-нибудь подкатывал на концерте органной музыки? Вы первый, да. Кто вам сказал, что я к вам подкатываю? Как тебя зовут? Лиза. Лиза, ну ты очень красивая сегодня. Ты готовилась к концерту, да? А что за инструмент, ты знаешь? Гитара? Труба? Орган? Я буду издавать звуки. Вот смотри, мяу-мяу, это орган? А может и... Орган, точно, молодец. Давай 5. А мы просто сегодня решили поднять настроение посетителям концерта и узнать, умеют ли они изображать звуки органа. Нет. Как нет? Вы что, не можете сделать вот так? Ой, у вас первого получилось. Давайте 5. Давайте, хорошего вам настроения. Спасибо вам большое. И вам спасибо. Для меня вот орган ассоциируется с очень спокойной музыкой, такой очень спокойно. А бывает что-то быстрое на органе? Смотря какая музыка. Вот правда, можно сыграть быстро? Если вы будете слушать музыку 17-18 века, да, это будет спокойно, потому что она рассчитана на... Это церковная музыка. Но если вы будете слушать современную музыку в исполнении на органе, она может быть любой. А, то есть на органе, в принципе, может звучать современная музыка, какие-то есть, возможно, композиторы, которые сейчас что-то пишут под орган, да? Да. Во всяком случае, это интересно. Но к нам такое не приезжает. Или, возможно, Почему? сегодня и Есть- будет что-то. Есть даже в костеле в Святой Варвары раньше, когда у нас был один орган, там приезжали исполнители, исполняли современную музыку. Вы прям специалисты. Мы желаем вам Только изобразить не да, можем. хорошего вечера и настроения. Спасибо вам. До свидания. Друзья, ну все, начинается концерт. Сейчас выйдет органист.
органщик, организм, органатор, органайзер. Ну, выбирайте правильный вариант. Возможно, его там даже и нет. Ну, а мы больше мешать не будем. Пока. Ну вось наш вясёлы Александр Карэнман. Я не ведаю, што б здарылася, калі б ён апынуўся на нейкім вось такім вяселлі ў нацыянальным стылі, але калі вы сабраліся праводзіць і хаціце, каб Александр прыехаў, тэлефануйце, ён прыедзе. Я думаю, ён не разгубіўся все роўна, дзе б ён не апынуўся. А вось і пабачылі б. На гэтым усё, як заўжды, зычым вам шчасця, здароўя, кахання і напрыканцы зноў полацкі фальклорны гурт «Варган». На сёння гэта ўсё, пакуль. Пакуль.